Вітаю, шановне господарство. Сержу Крашетников, Легалайз Беларусь. Я хотел бы запытаться, чему выключаете такую уразливую группу, как люди с залежностями, которые пакутуюць на Беларуси, что год затрымліваецца не менш за 2000 человек по артыкулу, звязанному с 328. И гэта не заўсёды тыя, хто распаўсюджваюць, гэта люди залежныя, хворыя. І гэта уразлівая група. Чаму праваабарончы сектор, палітычны сектор і грамадскі увогуле амаль не размаўляюць аб гэтым? Тэма табуіравана і стыгматызавана. І вось такое пытанне да ўсіх сектароў. Спасибо. Андрей. Может быть, это будет отказ не надто полный на ваше питание, или я просто хочу рассказать, який подход у нас у Байсоля с такими кейсами. Наприклад, ми бачимо, що достатково часто правоохоронні органи використовують 328 артикул наркотичний як додатковий, навішаний на некую політичну діяльність. У чоловіка знаходяться або там листик трави, або там, не веду, які остаточні сліди чого-небудь, і чоловіку дають додатковий термін за це. Коли ми розглядаємо такі ситуації, у ацэнкі, у верыфікацыі кейса мы заўсёды глядзім з першую чаргу на палітычнасць гэтага кейса і разумеем, што калі гэта там чалавека не наркадзілер, яго там не взялі з смехам нейкіх рэчываў, то хутчэй за ўсё гэта выкарыстанне гэтага артыкула ў якасці дадатковага рэпрэсіўнага фактара. Вось такая практыка ў нас па гэтым пытанні. Я хотел бы додать, что штогод 2000 человек затрымліваецца, 800 з іх трапляюць за краты з сярэднім тэрмінам 10 гадоў. То бок, гэта не абавязкова палітычны, гэта прыватная свабода чалавека ўжываць псіхаактыўныя рэчывы, марыхуану, напрыклад. І чаму людзі пакутуюць ад праблем з адаптацыяй, наконт пенітэнцыярнай сістэмы, людзям не даюць медычнай дапамогі, што па міжнароднай юрысдыкцыі падыходзіць пад тэрмін катаванне. Не жорсткае абыходжанне, а канкрэтна катаванне. Таксама гэта не фіксуецца, і гэта аграменная частка, 1% насельніцтва афіцыйна, гэта толькі афіцыйна, так ці інакш пакутуюць ад залежнасці ў Беларусі. Давайте я паспрабую адказаць. Калі мы кажам пра Рэспубліку Беларусь, мы знаходзімся ў тых нормах, у якіх мы знаходзімся. Зусім недавно была навіна пра тое, што сёння в пенітэнцыярных установах, гаворка ідзе пра калоніі, будуць створаныя цэнтры рэабілітацыі. Навіна гэта маё асабістае меркаванне добрае. Іншая справа, трэба паглядзець, якім чынам і якія паслугі будуць там аказвацца і якім чынам гэта рэабілітацыя будзе прыводзіць да станоўчых вынікаў. Я думаю, што сама сістэма, якая бачыць тыя лічбы, якія ёсць па этому артыкулу, яны разумеюць, што з гэтым не просто нешта трэба рабіць. Вось тое, што ёсць рашэнне адкрыцця рэабілітацыйных цэнтраў, это станоўчае рашэнне. Выбачаюся, і апошні момант. Просто пытанне, чаму дэм-сілы, незалежныя медыя не звяртаюць на гэта ўвагу, і таксама, як дзяржаўныя медыя табуіруюць гэтую тэму. Здесь нету представителей медиа, поэтому трудно ответить. Я еще добавлю, что формирование сегодняшней панели, просто вы видите, значит, у нас 6 спикеров, было очень трудно включить представителей организаций, сейчас, секундочку, из всех занимающихся работой со всеми уязвимыми группами. Я это прекрасно понимаю, поэтому предупреждаю вопросы, которые наверняка будут. Стас, вам слово. Постараюсь очень быстро. Наркозависимость – это заболевание, только в нашей стране это отдано на откуп силовикам, что используется просто как репрессивный аппарат, правильно подчеркнули. То же самое есть и про людей с алкогольной зависимостью, которых просто отправляют на принудительный труд. Это те проблемы, которые есть. Не согласен, что эта тема замалчивается. То есть, в новостях это мелькает. Может, не так широко, как бы нам хотелось, но, к сожалению, с тем объемом репрессий, который есть, говорить просто только про одну группу невозможно. Но эта тема не замалчивается, и есть организации, которые этим занимаются. Поэтому это то, что должно меняться, опять-таки, очень быстро. Но у нас медицинскую проблему отдали на откуп силовикам. Это связано с людьми с зависимостью. Будь то наркотическое, будь то алкоголь. Спасибо большое. Я вижу